Вітаю, дарагія гледачы! Што вы ведаеце пра урбаністыку і урбаністаў? Магчыма, вы чулі, што існуюць людзі, якія бясконца разважаюць пра ровары і трамваі, ці, магчыма, вам падаецца, што урбан-актывісты хочуць забараніць аўтамабілі. У гэтым відэа вы даведаецеся пра 5 галоўных міфаў у гэтай галіне, і, магчыма, ваш погляд на тэму стане больш дасканалым. Але перед пачаткам не забудзьцеся падпісацца на гэты канал, а таксама націснуць званочак, каб не прапусціць новае відэа. Урбаністыка – гэта цэлая група розных сумежных навук, тэорый і рухаў, якія аб'яднаныя даследаваннем, планаваннем і зменамі ў гарадах. І вядома, што такое глобальнае з'явішча, на якім пабудавана сучасная цывілізацыя, як горад, створана не выключна з роварных дарожак ці трамваяў. Насамрэч, азнакаў правільнага гораду нашмат больш. Вялікая колькасць разнастайных сувязяў, тая шчыльнасць вулічнай сеткі, раўнамернасць забудовы і адлегласці да асноўных патрэб чалавека, устойлівая праца гарадскіх службаў, зялёныя зоны і не толькі. Але трамваі і ровары – гэта тое, пра што часцей за ўсё кажуць урбан-блогеры. Ці відэа менавіта на гэтую тэму стварае больш спрэчак і праглядаў. Безумоўна, гараджане маюць абіраць між рознымі сродкамі транспарту, ад ровара і аўтобуса да аўтамабілю. І адсутнасць такога балансу ў большасці нашых гарадоў правакуе кампаніі па папулярызацыі роварнага руху. Але урбанізм не толькі пра іх. Новыя элементы роварнай інфраструктуры ў нашай краіне часта мае фасадны і несістэмны характар праз недасканалае разуменне тэмы. Маўляў, там хтосьці патрабуе веласіпедныя дарожкі, дык намалюйце іх дзесьці. Сітуацыя, калі большасць кантэнту урбаністаў гэта відэа пра змаганне супраць аўтамабілізацыі, на жаль, стварае прастору для маніпуляцыі тым, каго зараз усё задавальняе. І пра гэта наступны пункт. Гэта непраўдзівы міф. Яшчэ раз падкрэслю, што справа ідзе толькі пра пагрозу манаполіі прыватнага аўто ў галіне камфортнага перамяшчэння горадам. Менавіта тады пачынаецца лавінападобны рост колькасці аўтамабілістаў, і гэта паралізуе горад. Таму вельмі часта вы чуеце ад урбаністаў заклікі інвеставаць у прывабны грамадскі транспарт. Сёння вы едзеце па справах тым жа трамваем ці аўтобусам, бо ўвечары хочацца выпіць келіх віна з сябрамі ў іншым раёне гораду. А вось на закупы ці падарожжам у горы вы рухаецеся на аўто, і дарогі, дзякуючы выбару, больш свабодныя. У тым ліку стварэнне пешаходных зонаў у цэнтрах, дзе квартальная забудова і праезды дублююцца, не ёсць забаронай аўто. Гэта стварэнне здаровых балансаў у выбары, чым камфортна перасоўвацца. Я пакуль не сустракаў гарадоў, дзе цалкам забаранілі аўто, ці робяць гэта ў адміністратыўна загадным парадку. А гарадоў, дзе няма добрага грамадскага транспарту і большасць вуліц створана выключна для машын, я ведаю мноства. Урбаністыка пра балансы ў горадзе, а не пра перакосы, спушчаныя зверху. Чарговы міф навязаны аднім расійскім папулярызатарам урбаністыкі. Пра яго, дарэчы, пазней. Няма праблем у высокім будынку як такім. Нават менскія горадабудаўнікі гэта разумелі. І на хвалі будаўнічага буму выпускалі схемы з парадамі, дзе вышынныя будынкі патрэбны архітэктурнаму абліччу горада. У здаровай сітуацыі вышынныя будынкі размяшчаюцца такім чынам, каб надаваць краявіду выразнасці і замыкаць на сабе вуліцы, плошчы, пусткі і гэтак далей. Існуюць цэлыя схемы і разлікі, як іх размяшчаць. Таму у людзей, якія займаюцца гарадской тэматыкі, не існуе ненавісці да шматпавярховак як такіх. Але забудова там, дзе краявід відавочна знішчаецца, ці дурным лёсам шматпавярховак, ці ўвогуле бездумным скатваннем у стварэнне панельных ці маналітных спальнікаў, гэта тое, што ў любым выпадку руйнуе гарады і стварае вялікую колькасць транспартных, сацыяльных і архітэктурных праблемаў. Таму выснова. Урбаністы не супраць высокіх будынкаў як такіх. Мы супраць дурных рашэнняў накшталт пазнякоў у Кіеве ці Менск-свету. Кропка. Ну і самыя дурныя міфы. Адзін з іх, быццам усе, хто займаецца тэмай ці папулярызуе здаровыя падыходы да гораду, маюць палітычныя погляды ў левым спектры.
І калі гэта несвядомы паклёп, каб было зручней абараняцца ў спрэчках, то магчымы пэўны вынік навешвання ярлыкоў у грамадстве. Напрыклад, я правацэнтрыст па большасці палітычных пытанняў і, знаходзячыся ў урбан-тусоўках, неаднаразова чуў тыя ж спрэчкі па разбежнасцях, якія адбываюцца між прадстаўнікамі правых, левых ці іншых ідэяў. Дакладна можна сказаць, што урбаністы гэта не абыякавыя людзі, якія рады актывізму і іншым сродкам уплыву на свет вакол сябе. А закіды быццам правыя гэта пра велічэзныя пікапы і хайвеі, а левакі хочуць трамвайчыкі, пакіньце на тым кантыненце, дзе палітычную павестку ўвялі пластыкавыя трубачкі. Мы знаходзімся ў Еўропе, і берагчы шматвекавыя гарады трэба будзе разам, і правым, і левым. І як жа я выбухаю, калі чую пра сабе ці іншых урбаністаў параўнанні з вядомым расійскім блогерам. На жаль, у посткаланіяльным грамадстве не ўсе заважылі сусветны і еўрапейскі тренд на змены ў гарадах. З'яўлення цэлага сегменту ў Ютубе на гэтую тэму ў кожнай краіне. Большасць міфаў, пра якія мы сёння размаўляем, пашыраны менавіта праз асноўныя пасылы таго самага Варнавага і яго сябра-эксперта па ўсіх пытаннях. Напэўна, Сіці Б'ютыфул, брытанскі Мапман ці Чаплінскі, які быў галоўным архітэктарам Львову, і вялікая колькасць іншых украінскіх, беларускіх ці польскіх урбаністаў і транспартнікаў натхніліся менавіта ім і нікім іншым. Вы сур'ёзна? Мяне справядліва абурае такое стаўленне. Свет не зацыклены на Расіі. Так пагажуся з тым, што да папулярызацыі урбаністыкі Варнавым, калі я казаў, што захапляюся гарадамі, у большасці выпадкаў ніхто не разумеў, пра што ідзе размова. А ўжо пасля раскруткі яго Ютубу я пабачыў, што гэта камусьці цікава. Шмат хто адкрыў урбаністыку менавіта праз яго блог. Але гэта цэлая тэма, а не тэйкі аднаго чалавека і яго наступнікаў. Давайце выходзіць з-за межы расійскамоўнага медыа. У Беларусі існуе файная ініцыятыва «Менская урбаністычная платформа». Таксама ёсць падкаст «Утульны горад», цікавы канал у Арцёма, спасылачка ось тут. Я ўжо не кажу пра цэлы пласт украінскіх каналаў, ну і я таксама намагаюся штотыдня распавядаць вам цікавую інфармацыю. Любіце свае гарады, мясціны, заставайцеся неабыякавымі і падтрымлівайце сваіх. Вы былі на канале «Фактар горада». Да сустрэчы!